Удзельнікамі марафону сталі таленавітыя людзі, прычым у самых розных сферах, ад кулінарыі да вакалу. Згодна з правіламі, яны на працягу 3 тыдняў дасылалі фота і відэаматэрыялы аб сваіх дасягненнях. Слушатели активно откликнулись на нашу просьбу присылать такие фото и видео подтверждения своих рекордов. И мы с радостью обнаружили, что Гомельская земля полна талантов. Как в спорте, в рукоделии, в искусстве, в творчестве. Вот, поэтому большое спасибо. Мы определили номинации, и я думаю, что они этого достойны. Фініш радыёмарафона пачаўся ў 18 гадзін у гандлёвым цэнтры «Крышталь», дзе ў рамках марафону «Кніга рэкордаў» стартаваў вялікі эфір. У праграме ўзнагароджання пераможцаў па 7 намінацыях, розыгрыш падарункаў, конкурсы, а таксама музычныя і танцавальныя нумары ад радыёсяброў. Адказнасць за стварэнне настрою ўзялі на сябе вядучыя ранішняга шоу «Раніца з сімулятары» Константин Камко і Артём Анікін.